Самая жаданая першая прэм'ера тэатра імя Куба Коласа ў новым сезоне. Романтычная камедыя сучаснага беларускага аўтара Сергея Гіргеля па матывах французскай драматургіі. Гэта гісторыя пра пошукі кахання і пра тое, што ніякае мастацтва, ніякая творчасць не заменяць блізкага і дарагога душы чалавека. Пісьменнік і кінасцэнарыст Мацье шукае сюжэт для новага фільма. Такім чынам ён спадзяецца знайсці шлях да сэрца Раксаны, крыніцы яго творчага натхнення. Мацье выкарыстоўвае свайго гостя Дэвіда, забяспечанага, але вельмі цынічнага маладога чалавека, які спрабуе купіць за грошы пачуцці Раксаны. Інтрыга, каму з двух мужчын гераіня аддасць перавагу. Мастацкае афармленне прыдумала Наталья Лавіцкая-Ярмолова. Гэта яе дэбют у якасці сцэнографа. Рэжысёр-пастаноўшчык Ніна Обухова. Не хватает света, не хватает солнца, не хватает юмора, не хватает позитива, не хватает какой-то легкости и возможности каких-то вариантов выйти из этой тьмы. И я думаю, что зрителям, как раз вот нашему витебскому зрителю, будет все-таки очень приятно и очень интересно именно французская комедия. Прежде всего, в моей декорации существует образное решение. Это когда зритель может прийти и посмотреть не только на игру актера, но и подумать, почему именно здесь стоит этот куб, что он из себя представляет, почему здесь есть губы. Здесь достаточно яркие открытые цвета, которые какую-то мультипликационность создают, но в то же время переносят нас в какую-то, может быть, нереально существующую историю, опять-таки заставляют человека думать. Пераклад п'есы на беларускую мову зрабіў народны артыст Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР Тадеуш Антонович Кокштыс. Старэйшы артыст коласаўскай трупы пасля доўгага творчага перапынку выйдзе на сцэну ў галоўнай ролі Мацье. Самая жаданая першая прэм'ера ў новым сезоне адбудзецца на вялікай сцэне тэатра імя Куба Коласа 22 і 23 верасня.